чытання тэкстаў на фэсце да Дня закаханых, новыя для сябе імёны, але напэўна, што вось наступная аўтарка гэта Кацярына Масе. Падарня Кацярына. Ласка, пакуль падарная Кацярына падыходзіць, я скажу, што у гэтай паэтцы ўжо аж 3 зборнікі вершаў. І цяпер яна вучыцца ў Мінскім дзяржаўным лінгвістычным універсітэце. Па яе словах, беларуская мова рухомая і працаваць ёй можна як з глінай. А задача паэта шукаць новыя сувязі сэнсаў. Падарня Кацярына, ці не адракаецеся ад сваіх слоў, ці ўсё праўда? Не адракаюся. Выдатна. Тады сустракаем Кацярына Масе і новая кніжка, про якую яна зараз распавядзе сама. Дзякую вялікі. Усім прывітанне. Вот я зараз трымаю в руках кніжку, якую я літаральна позаўчора ў чацвер прэзентавала афіцыйна, скажем так. Сёння будзе такая згорнутая міні-версія прэзентацыі. Зачытаю вам колькі вершаў. Гэта варта адзначыць, што гэта моя дэбютная кніга папяровая на беларускай мове, так што падзея для мяне знакавая. Вот. Кніжка выйшла ў выдавецтве 4 чвэрці. Я яе атрымала літаральна месяц таму у студзені. Што цікава, скажем так, майму аўтарству належаць не толькі тэксты, змешчаныя ў гэтай кнізе, але таксама ілюстрацыі. Тут іх вельмі шмат. Вот. Мы вельмі рупліва і доўга працавалі над афармленнем. Вы можете таксама падысці, потым паглядзець. Вот. І у гэтай кнізе вершаў зусім не шмат, калі я не памыляюся, каля 36 штук. Вот. Я іх пісала цягам 2 гадоў. Паралельна я стварала ілюстрацыі, арнаментальныя выявы да гэтай кнігі. Все готово шло вот в этот сборник. Вот. И книга называется «Беланоч». Это такая поэтичная история, поэтичный оповед про такую вот лиричную героиню, про некий архетипичный образ, який увасабляє ім'я Беланоч. Гэта книга про двоистость, про святло і цемру, якія суіснуюць у душы дзяўчыны, жанчыны. І верш, які адкрывае гэту кнігу, ён так і называецца «Беланоч». Бела-бела б'е ў званы малітву Беланоч і кладзе ў ложак беласнежную пасцель. З вэлюмам на весніцах закрытых белавоч я іду, і ты насустрач мне нябачны кроч. На вянчанне душ, скананне цел. Бела-бела стелецца па сценах белацень. Я іду скрозь час, ці то жывая, ці то сцень. Ты стаіш з букетам белых зораў, візаві, блізка, на адлегласці працягнутай любві, а над намі памірае дзень. Бела-бела я цябе кранаю, Беларусь, волас беларусы свой звінаю кругаверць. І кладу на вусны пацалунак, як сургуч. Каб без ночы болей ты не здолеў разаднець. Ты мяне пазваў, пазнаў. Я прыйшла бялець. Я твоя нявеста, маці. Я твоя, я смерць. Як я ўжо казала на прэзентацыі, гэтая кніга створана ў асноўным у такой танальнасці цемры, але гэта не значыць, што яна сумная ці змрочная. Просто месцамі яна такая страшнаватая, гусцічная, вот, але таксама проблескі святла ў ёй прысутнічаюць. Маё сонца танула ў зыбучым пяску. Я піла хмель крыві са сваіх чарапоў. Я мяняла язык, нібы змея луску, і насіла кароны з атрутных шипоў. Яго крыў прамаўляла ў горле пячор і высмальвала руны на горных іклах. Я ночы кранула свой цень за плячо і навечно згубіла прыроджаны страх. Сэрца біло ў няволі грудзей капытом, што невершнік скідала з вяршынёў сваіх. Я трымала ўвесь свет занямелым ртом і таму не казала
нічога у свых. І раз ужо зайшла гаворка пра фэст аднаго верша, я тады агучу якраз вот той верш пра каханне, які я змясціла каментаром пад умовамі конкурсу. Гэта верш алхімікі. А паміж намі міжземнамор'е, між цемразор'е, між целавер'е, а пад нагамі мяжа, міжволі зазналі меру, рабілі цукар з марской солі. Нам залатое было не трэба, віна ды хлеба, любві і толькі. Смак між сабою дзяліць на двое, салодкі і горкі, ламаць на долькі сваю нядолю. А ў далоні камень далоні, між сэрца звонне, між цепларушша, а пад нагамі мяжа, міжволі ваду і сушу мы падзялілі, сябе ніколі.